Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 11 чэрвеня. Гэтым разам агучым праграму купальскага кола, завітаем на выставу, прысвечаную юбілею Івана Крылова, праанансуем лепшыя праекты телеканала Беларусь-3 і пагаворым пра прэм'еру спектакля «Каханне да страты памяці», што заўтра адбудзецца ў сталічным маладзёжным тэатры. З 21 по 23 чэрвеня на тэрыторыі адзінага ў Беларусі музея Скансена, Беларускага дзяржаўнага музея народнай архітэктуры і побыту ў Азярцы, збяруцца аматары беларускай фолк-музыкі і традыцыі на 11-й міжнародны фестываль «Купальскае кола». Мэтай мерапрыемства з'яўляецца рэканструкцыя старажытнага свята і аднаўленне і папулярызацыя беларускіх звычаяў. Гасцей чакае насычаная канцэртная праграма адразу на двух галоўных сцэнах. Традыцыя, дзе будзе прадстаўлена аўтэнтычная фолк-музыка, і крыві для прыхільнікаў фолк-метала. Таксама публіку чакае мноства інтэрактыўных забаў і фудкорт з нацыянальнай кухняй. Нацыянальны фестываль беларускай песні і паэзіі ў маладзеж не завяршыўся, а мы працягваем узгадваць яго адметныя моманты. Так у яго межах сустрэліся беларускія паэты і дзеячы культуры. Што адбывалася ў музычна-паэтычнай гасцёўні, раскажа наш карэспандэнт. Пад небам бацькаўшчыны роднай сабраліся беларускія паэты і іх чытачы на фестывалі «Маладзечна 2019», каб пагаварыць пра любоў да радзімы. Тут выступаюць паэты, цікавыя паэты, у большай ступені сталыя паэты, і яны падрыхтавалі спецыяльна для гэтага выступлення цыклы сваіх вершаў. І гэта цікава, што яны пазнаёмяць са сваімі творамі, новымі творамі і знаёмяць зараз гледачоў, таму што вось тое, што напісана паэтамі, ёсць у кнігах іх, ёсць у самых розных зборніках і таксама у перыядычным друку, але вось вот так ужывую убачыць паэта і пачуць, як ён чытае свае вершы, могуць вот толькі гледачы сёння. Для паэта і спевака Кастуся Цыбульскага маладзечнінскі край – малая радзіма, так што выступаць на фестывальнай сцэне для яго і традыцыя, і гонар. Наша радзіма, тут магілы продкаў, тут магілы бацькі і маці, тут радня, з якой утульна, з якой цёпла, з якой можна пагутарыць, пагаманіць. І мой дзядзя Грыша, які быў загадчыкам района у Маладзечна, які адразу, і так сказаць, мяне адразу узяў за жабры і сказаў: «Кастусь, ты играешь на аккордеоне, ты спеваешь песни, а чему верши не пишешь?» И вот я, спроба пера была першы верш написать якраз про радзіму. Паэт Уладзімір Мазго лічыць, калі аўтар чытае свой верш, знікае сцяна паміж паэтам і чытачом. І ладзіць гэткія творчыя сустрэчы – гэта шукаць узаемаразумення з прыхільнікамі. Спадзяюся, што у нас пісьменнікаў пасля этой сустрэчы будзе больш чытачоў, больш слухачоў будзе, тому што мы, конечно, абавязаны зацікавіць нашых чытачоў, безумоўна, тому што не ўсе жывыя кантакты, безумоўна, даюць больш, калі вось паслухаюць пісьменніка, яго творы, песні, скажам, там вершы паслухаюць, поэтому адразу цікавасць узнікае жывая. Суправаджалася сустрэча выступленнямі танцавальных калектываў і, канешне, беларускімі песнямі. Аб іншых мерапрыемствах фестывалю раскажам у наступных выпусках навін культуры. Не прапусціце. 30 чэрвеня ў Валкавыску пройдзе маштабнае мерапрыемства для ўсіх меламанаў і аматараў жывога гуку. 5-й фестываль кавер-бэндаў Sound Live. Лепшыя кавер-гурты краіны прадставяць публіцы ўласную арыгінальную інтэрпрэтацыю сусветных і айчынных хітоў і будуць змагацца за прыз глядацкіх сімпатый. Выступленні праводзяцца ў рамках аднаго канцэрту і на конкурснай аснове. Стала вядома, што 5-й фестываль урбан-арта «Вуліца Бразіль» пройдзе ў Мінску ў фармаце біенале з 26 ліпеня да 11 жніўня. За 4 гады было створана 38 арт-аб'ектаў на банках, заводах, офісных будынках, жылых дамах, мастах, трамваях і вагонах метро, а таксама некалькі скульптур і архітэктурных канструкцый. Сёлета фэст працягне ператвараць сталічныя вуліцы ў мастацкія галерэі, ствараць муралы, скульптуры, графіці, творчыя інтэрвенцыі і нават мікрастрыт-арт. Акрамя маладых і масцітых мастакоў з Бразіліі і Беларусі упершыню прыедуць і ўдзельнікі з іншых краін. Выстава керамікі «Калі гліна спявае і смяецца» Мікалая Пушкара, прымеркаваная да стагоддзя з дня нараджэння майстра, разгарнулася гэтымі днямі ў палацы Румянцевых і Паскевіча ў Гомелі. Прадстаўленыя работы адводзяць гледача ў беларускае палесе, свет легенд і песень, казак і звычаяў.
Вобразы жыхароў гэтага краю, смешных або сумных, майстар узнавіў у кампазіцыях з максімальнай дакладнасцю. Да Дня памяці Станіслава Гаварухіна тэлеканал «Беларусь-3» пакажа лепшыя фільмы рэжысёра. Заўтра ўвазе гледачоў прапануецца камедыйная драма «Артыстка» з удзелам Яўгеніі Дабравольскай, Юрыя Сцяпанова, Марыі Аронавай і Александра Абдулава. Карціна была знятая ўсяго за месяц паміж іншымі працамі знакамітага рэжысёра. У 2007 годзе на 5-м кінафестывалі «Маскоўская прэм'ера» фільм стаў лепшым і атрымаў прыз глядацкіх сімпатый. «Артыстка» глядзіце заўтра ў 9 гадзін 20 хвілін і 15 гадзін 55 хвілін на «Беларусь-3». Я уже перечитал всего Шекспира. Ну и напрасно, потому что я бы вам его пересказала лучше своими словами. Да? Да. Я как-то об этом не подумал. У музеі гісторыі беларускага кіно цягам чэрвеня ладзіцца персанальная рэтраспектыва да 115-годдзя з дня нараджэння французскага кінаакцёра Жана Габена, адораны пачуццём кіно. Заўтра ўвазе гледачоў прапануецца крымінальная меладрама пра фатальнае каханне маладога працоўнага да дзяўчыны з прадмесця. Дзень пачынаецца, знятая ў 1939 годзе. У карціне класічнае ўвасабленне атрымала рэтраспекцыя, паказ у сучаснасці падзей, што адбываліся раней. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У гэтым годзе споўнілася 250 гадоў з дня нараджэння Івана Крылова. Да юбілею знакамітага паэта Трацякоўская галерэя адкрыла новую экспазіцыю. На выставе унікальныя партрэты пісьменніка і асабістыя рэчы. Слон і моська, страказа і мурашка, мартышка і акуляры. У гэтым годзе спаўняецца 250 гадоў з дня нараджэння байкапісца Івана Андрэевіча Крылова. З гэтай нагоды ў Трацякоўскай галерэі праходзіць выстава, прысвечаная жыццю пісьменніка. За столом, в халате домашнем, то есть как бы он за работой, в минуты вдохновения. Портрет до конца жизни был в гостиной Крылова. Ну вот можете себе представить, на него смотрел сам Крылов. Наверное, держал его в своих руках. Для ўсіх нас звыклым з'яўляецца паважаны вобраз дзядулі Крылова. Але мала хто ведае, што дзякуючы багатырскаму целаскладу юны Крылоў быў вядомым кулачным байцом. Аднак потым усё жыццё прапрацаваў бібліятэкарам у імператарскай публічнай бібліятэцы Санкт-Петербурга. Вядома, што гэты партрэт быў яго любімым. Заўтра дзяржаўна-акадэмічны сімфанічны аркестр Беларусі пад кіраўніцтвам народнага артыста Александра Анісімова у рамках культурнай праграмы другіх еўрапейскіх гульняў выступіць на сцэне беларускай дзяржаўнай філармоніі. Для закрыцця сезона майстар Анісімаў абраў оперу рымскага Корсакава «Паданне аб нябачным градзе Кіцежа і дзеве Феўронні», якая ў Мінску ніколі не выконвалася. Музыканты аркестра, салісты Ірына Крыкунова і Віктор Медзялееў прадставяць першую дзею оперы ў канцэртным выкананні. Таксама прагучыць сімфанічны эпілог Барадзіна з оперы «Млада» і сімфонія нумар 1 Рахманінава. Заўтра па просьбах тэлегледачоў на «Беларусь-3» зноў у эфіры канцэрт-трансляцыя «Спявай мая сталіца» з Чырвонай плошчы ў Маскве, што ладзіўся летась да Дня славянскага пісьменства і культуры. Зводны дзіцячы хор горада Мінска выканае ў ім песню «Белавежская пушча». Глядзіце заўтра ў 17 гадзін 35 хвілін на «Беларусь-3». У сталічных кінотэатрах працягваецца паказ легендарных спектакляў у межах міжнароднага праекта «Сіета HD». Заўтра публіцы прапануецца да прагляду класічная драма «Усё пра Еву» з лонданскага Вест-энда. Паводле сюжэта, састарэлая брадвейская дзіва сутыкаецца з дзёрзкай энергіяй і амбіцыямі сваёй фанатычнай прыхільніцы, маладой актрысы. Знаёмы сюжэт пра здраду, старэнне, адзіноту ў пастаноўцы рэжысёра Іва Ванховы набывае трагічны надрыў годны пяра Шекспіра. У галоўных ролях выступаюць Джиллиан Андерсон і Лілі Джеймс. Заўтра ў рамках праекта «КТОК» у культурным хабе ОК-16 пакажуць адзін з лепшых спектакляў мінулага года па версіі беларускіх тэатральных крытыкаў з вучылішча Александра Марчанкі. Пастаноўка раскажа, што бывае, калі жыццё залатой моладзі перасякаецца з рэальнасцю звычайнай дзяўчыны з ПТВ. Маладая і дзікая студэнтка спрабуе жыць па правілах, але ўсё складваецца не па плане. Стаўкі зробленыя, відэатрансляцыя ўключаная і асабістае жыццё перастае належыць толькі двум людзям.
У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў Рэспублікі Беларусь разгарнулася міжнародная выстава «Спорт – гэта высокае мастацтва», арганізаваная ў рамках культурнай праграмы другіх еўрапейскіх гульняў. У ёй прымаюць удзел фатографы і мастакі з 11 краін – Азербайджана, Арменіі, Беларусі, Великабрытаніі, Грузіі, Іспаніі і іншых. У увазе наведвальнікаў прадстаўлена маштабная экспазіцыя архіўнага фота і сучасных фатаграфічных праектаў, плакатаў, відэаматэрыялаў, скульптурных аб'ектаў, дакументацыі перфарматыўных практык, якія даследуюць тэму спорту ў шырокім культуралагічным, гістарычным і сацыяльным кантэксце. Выстава працуе да 4 жніўня. А ў Гомельскай цэнтральнай гарадской бібліятэцы імя Герцена да другіх еўрапейскіх гульняў адкрылася выстава «Мы любім спорт». Экспазіцыю складаюць 28 работ вучняў Гомельскага дзяржаўнага абласнога палаца творчасці дзяцей і моладзі, выкананыя акварэллю, гуашшу, тушу, алоўкамі, фламастарамі і ў змешанай тэхніцы. На іх адлюстраваныя розныя віды спорту, сярод якіх футбол, баскетбол, гімнастыка, конны спорт, фігурнае катанне і іншыя. Пазнаёміцца з імі можна да 27 чэрвеня. У чарговым выпуску праекта «Архітэктура Беларусі» аўтары пазнаёмяць з царквой нараджэння Божай Маці ў вёсцы Мураванка Гродзенскай вобласці. Гэта помнік абарончага дойлідства 15 стагоддзя, які на працягу часу неаднойчы цярпеў розныя выпрабаванні. Праект «Архітэктура Беларусі» глядзіце заўтра о 8 вечара на Беларусь-3. Будучы сімвалам веры, царква ўвасабляла і яе непахіснасць. Адсюль і сімвалізм праваслаўнага храма, Багародзіца, заступніца зняважаных і ушчэмленых. Да 31 жніўня прымаюцца заяўкі на ўдзел у рэспубліканскім конкурсе сцэнарыяў фільмаў у гульнявой форме «Мая Беларусь». Да ўдзелу запрашаюцца грамадзяне Беларусі, а таксама замежныя грамадзяне, асобы без грамадзянства, якія пастаянна пражываюць у рэспубліцы. Творчае спаборніцтва праводзіцца ў намінацыях «Жыццё сучаснай Беларусі», «Легенды спорту» і «Таямніцы чалавечых адносін». Арганізатарамі конкурсу выступаюць Міністэрства культуры і Нацыянальная кінастудыя «Беларусьфільм». І яшчэ, заўтра ў сталічным маладзёжным тэатры прэм'ера. Там рыхтуюць да прагляду азартную камедыю «Галаваломку» «Каханне да страты памяці» паводле п'есы Валянціна Краснагорава. Над пастаноўкай працуе запрошаны рэжысёр з Румыніі Дмітрый Багамаз. Мы сустрэліся з імі, пагаварылі пра адметнасці, маючы адбыцца прэм'еры. Дмитрий, здравствуйте. Перед интервью я прочитала саму пьесу и комментарий автора Валентина Красногорова, где он цитирует режиссеров, которые извиняются за то, что ставят комедию. А вот ваше слово в защиту этого жанра. У нас полно забот и дома, и везде. Но хочется иногда вот просто отдохнуть и провести, и получить удовольствие от спектакля. Вот я к этому клонюсь. Мне нравится работать с актерами, когда и они получают удовольствие, и в конце концов и зритель получает это удовольствие от этого жанра, комедии. «Любовь до потери памяти» каждый режиссер трактует по-своему. А для вас она о чем? Пьеса начинается как игра. Главный персонаж, пациент, он играет эту роль. Ему помогает и его жена, и его сестра. И вся эта игра превращается в другую игру. В какую игру? Игру в начале любви, потому что возникает и другой момент, когда доктор практически влюбляется в сестру пациента, исходя из ситуации, ну, даже она вообще не равнодушна. Но вы хотите, чтобы я вам рассказал маленький секрет? У меня главный реквизит – это юла. Вот подумайте, почему юла? Потому что от этого у меня происходит вот вся эта игра, которая превращается вот в эту большую игру, и вся наша жизнь игра, и вся эта любовь, которая крутится, и мы можем потерять память не только для того, чтобы спасти ситуацию, потому что игрок проиграл много денег в казино, а может быть это накручивается все вот до такой степени, что эта игра превращается даже в настоящую любовь. А свои первые эмоции от знакомства с пьесой помните? И как-то смеялся, воображал себе вот эту ситуацию. Хотел понять, я сразу поверил, что этот пациент, он серьезный больной пациент. Но я читал как-то так, не очень быстро, потому что все заинтересовало меня. С каждой сценой все интереснее становилось, интереснее, куда пойдет это все. Когда узнал в конце, что это все наиграно, что это специально все сделано, потому что вот такая-то проблема есть или такая-то, и все это выяснилось в конце концов, я сказал, ну да, вот может быть и такое. Пьеса заканчивается хэппи-эндом. А ваш спектакль?
Я смотрел и спектакли, и смотрел на зрителей, как они реагируют, и вот что желают себе люди от спектакля, от конца спектакля. Вот тут просто у меня такое ощущение, что все должно закончиться все-таки хэппи-эндом. Часто шутки, которые смешны в пьесе и на репетициях, не смешны зрителю. Первый раз я проверяю на актера. Вот есть шутка, он играет. Конечно, сначала он читает, спрашивает меня, пытается понять, а почему шутка, а из чего, а от чего, а зачем. А потом пытаюсь отойти и просто как зритель посмотреть. Когда уже они понимают, репетируем пару раз эту сцену или мизансцену, например, да, и проходит через свое внутреннее состояние и действия вот именно эти шутки, я реагирую. Хотя я очень строго, скажем, отношусь к этому. Я не смеюсь ради того, чтобы смеяться или поддержать этим актера. Упал занавес, и зритель вышел со словами «Отсюда мораль». Я так сказал. Чувствуйте то, что вы живете каждую секунду, каждую минуту. Она всем дорога. Есть радость. Принимайте эту радость. Получается у вас от одной игры такая серьезная, в конце концов, интересная интрига и любовь. Чувствуйте это и идите до конца. Дмитрий, спасибо, і любві да пацері памяці спектаклю ў зрителей. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.